Усім прывітанне, мы знаходзімся ў студыі Еўрарадыё, тут Марыя Калеснікова. Павел Свердлоў. Сёння мы планавалі рабіць цэлы стрым, цэлы дзень, назіраць за выбарамі. Мы адправілі сваіх журналістаў на ўчасткі, каб яны паглядзелі, як галасуюць кандыдаты. Мы збіраліся рабіць апытанкі ў цэнтры Мінска, мы збіраліся назіраць за пратэстамі, калі яны будуць. Але з самай раніцы, з 8 гадзіны сутыкнуліся з тым, што, па-першае, пакінулі без інтэрнэта рэдакцыю Еўрарадыё, па-другое, сайт Еўрарадыё не адчыняецца, амаль ні ў кога. У Беларусі з-за мяжы адчыняецца, дзякуй хаця б на гэтым. Вось. І па-трэцяе, нешта абсалютна капітальна, непапраўна зламалася ў той сістэме, якая працавала кожны дзень і якая дазваляла нам з гэтай студыі весці стрымы, прамыя ўключэнні, выводзіць экспертаў і гэтак далей, і гэтак далей. Сёння у дзень выбараў, у самы галоўны дзень, проста нічога не працуе. Як табе гэта, Маша? Гэта было, ў прынцыпе, чакана, але непрыемна. Непрыемна. Тым не менш, мы не скончылі працаваць. Якія ў нас навіны? Неспадзявана апынулася праўдай тая вось плётка, тая чутка пра тое, што людзям з белымі бранзалетамі, з белымі стужкамі на руках могуць падсунуць бюлетэні з нейкімі значкамі, кропачкамі у квадратиках з нейкімі іншымі кандыдатамі. Я, правда, што бачыў пакуль што кропачкі ў квадратиках толькі з адным кандыдатам і іншым. Вось. Але адзін з нашых чытачоў даслаў нам такі бюлетэнь у рэдакцыю, там сапраўды стаіць кропачка, ён запатрабаваў гэты бюлетэнь знішчыць і даць яму нармальны бюлетэнь, а таксама паспрабаваў выклікаць на ўчастак міліцыю. Міліцыя сказала, што яна на ўчастак не паедзе, маўляў, гэта не іх кампетэнцыя, гэта кампетэнцыя участковых камісій, таму яму давялося толькі, замест таго, каб скласці пратакол аб адміністрацыйным правапарушэнні, яму давялося проста падаць скаргу ў выбарчую камісію. У выніку ён прагаласаваў, бюлетэнь парэзалі нажніцамі, все гэта было прыгожа. Але далей, асабіста я, калі галасаваў, я сустрэў побач са сваім участкам хлопца з коўдрай у торбе. Можам зараз дальше паглядзець, я запісаў яго кароткі каментар, дзеля чаго, навошта ён гэтую торбу прынёс. В общем, лайфхак для тех, кто волнуется, что вас там будут ругать за то, что вы делаете фотографию. Берете любую простыню, покрывало из дома, пару прищепок, приходите и вешаете на вот это вот уголок, который вам там уделят. Вот, все, тайна голосования соблюдена, вы молодец. Вы защитили свой голос хоть немножко. На самом деле не понадобилось. Там висела шторка, и мне подсказали, я подумал, что она вначале прибита, но мне все-таки подсказали, как ее нужно там достать из петельки. Комиссия мне оказала огромную поддержку, иначе пришлось бы все-таки вешать. У мяне было абсолютно цудоўнае галасаванне. Мы з сяброўкай апранулі белыя бранзалеты, прыйшлі ва ўчастак. Ва ўчастку нам далі абсалютна белыя і цнатлівыя бюлетэні без ніякіх кропак. Нам дазволілі апусціць фіранку, нам дазволілі сфотаграфаваць все, што мы там рабілі, так. Да таго ж нам проста дазволілі кінуць гэтыя вось у гармошцы. Нават вы склалі ў гармошку. Так, атрымалася геніталія. І самае, што мне спадабалася, гэта тое, што Паша, смешыш. І мне спадабалася тое, што на ўчастку сядзеў назіральнік з белым бранзалетам, то бок яго нават туды дапусцілі, то бок я таксама разумею, што гэта нейкі цнатліва чысты ўчастак, той самы, можа, там узорна-паказальны, але гэта было вельмі прыемна і вялікі дзякуй тым, хто дазволіў нам бесперашкодна зрабіць свой выбар. Тым не менш, я чытаў у соцсетках і пра абсалютна іншае галасаванне. Напрыклад, адзін выбаршчык, ён сказаў, што як толькі ён збіраўся сфотаграфаваць свой бюлетэнь, да яго падыходзіў міліцыянт і казаў, што фатаграфаваць на ўчастку забаронена, і калі ён усё ж таки паспрабуе сфотаграфаваць, міліцыянт будзе вымушаны вывесці яго з ўчастка, і гэта будзе непадпарадкаванне законнаму распараджэнню супрацоўніка органаў унутраных спраў, а гэта артыкул, па якому можна, мне здаецца, і нават суткі атрымаць. У апошні час дакладна гэта атрымліваецца. Мне здаецца проста, што выбарчыя камісіі крыху расслабіліся, крыху выдохнулі, таму што, нагадаю, яўка афіцыйная на раніцу 9
жніўня на апошні дзень галасавання склала больш за 40%. 45, уже больш за 45. 45 это было на 10 гадзінаў, да. То бок яна набліжаецца, вот гэта афіцыйная яўка до 50, якія зробяць выбары. Больш за тое, ўжо аб'яўлена, што галасаванне ў Гомельскай вобласці ўжо адбылося. Ну, Гомельская вобласць увогуле была лідарам. Ну так, сярод там іншых, 50% ўжо. Сярод іншых уже давно было заўважна, што яны просто вот так вот апярэджваюць усіх і ўсё. У той момант, калі мы з Марыяй галасавалі, а пасля спрабавалі пачыніць інтэрнэт у нашай студыі, нашыя карэспандэнты Міхась Ільін, а таксама Юлія Матузова і Марыя Вайтовіч назіралі, як галасуюць кандыдаты ў дэпутаты. Раніцай галасавалі 2 кандыдаты, 3 кандыдаты. Ладно. Просто один кандыдат у нас увесь час за дужкамі, да. І, дарэчы, Зміцер Лукашук, ён адправіўся паглядзець, як галасуе Александр Лукашенко, але, на жаль, яму не дазволілі ні стрыміць, ні записываць відэа. Любімая справа Лукашука стрымы. Стрымы, да. У яго атрымалася пастрыміць толькі з ваколіцаў участка. Ну, як там, ведаеце, такая святочная мітусня. Вот зараз приедзе самы галоўны чалавек, святочная мітусня, ўсё устанаўліваецца, так все прыгоженька, классненько. Мы атрымаем неўзабаве гук таго, як Лукашенко пасля адказваў на пытанні журналістаў. У прынцыпе, ўжо вядома, што ён трымаўся вельмі ўпэўнена, нават крыху пагражаў незалежным медыям. Так, што... Маўляў, адразу мы разбярэмся з тымі, хто тут распальвае, дэстабілізуе іх і так далей. Вось. Але адтуль няма ніякага ні стрыма, нічога. І з намі у студыі зараз наш карэспандэнт Міхась Ільін, які назіраў за тым, як галасуе Андрэй Дзмітрыеў, кандыдат у прэзідэнты. Гэта было вельмі рана. Дзмітрыеў галасаваў першым з кандыдатаў. Міхась, распавядзі, дзе гэта было, куды давялося з'ездзіць дзеля того, каб пабачыць. Ну, гэта была вёска Бабровічы. Не Бабровічы, Воўкавічы. Воўкавічы. Ну так, бабёры і воўк падобныя. Насамрэч ёсць вёска Бабровічы, але на поўдні Беларусі, вось, тут за Мінскай кальцавой. Вельмі шмат, дарэчы, там я пераблытаў. Амаль што ў кожным раёне Беларусі. А чаму там? Андрэй недзе там жыве? Так, ён там прапісаны, гэта, і он, ну, яго жонка не галасавала з ім, бо яна прапісана в іншым месцы. І вось Андрэй разам са сваім сынам, яны так прыехалі на роварах туды. Журналістаў былі, дэмакратычна. Акрамя мяне толькі вось Свабода і тэлеканал ОНТ, дарэчы. Дарэчы, я бачу пасля, прабач, што перабіў гэты аповед, што на галасаванне Канапацкай прыехала здымачная група Белтэлерадыёкампаніі. Так што нашыя кандыдаты альтэрнатыўныя, яны не абдзелены увагай. Ну так, Канапацка выйдзе пад нумаром 1 на беларускім тэлебачанні, Дзмітрыеў пад нумаром 2. Ну да, паводле кнопак. Прыехалі, дакладней, Андрэй прыехаў разам з сынам, они галасавалі. Мне ніхто не забараняў рабіць стрым, але былі праблемы з сувязю, таму не атрымалася зрабіць добры малюнак гэтага ўсяго. Але пасля ўсяго я дамовіўся з Андрэем, што ён мяне... Я туды ехаў на таксі менавіта туды, але дамовіўся з Андрэем, каб ён мяне завёз назад, уже ў Мінск, бо ён сёння таксама будзе... На ровары? Ну, на жаль, не на ровары. На раме. Ось, і было смешна, дарэчы, калі Андрэя чакаў, пакуль ён са сваім сынам адвезе ровары і прыедзе за мной на машыне. Я вось 10 хвілін стаяў каля гэтага участак, дарэчы, знаходзіўся у туберкулёзнай бальніцы. І там было, па-першае, калі мяне прывезла таксі туды, было вельмі цяжка знайсці гэты участак, бо ён так быў прыхаваны, мне там прыйшлося там всю ахову падымаць, каб мяне там правялі туды. І вось, калі я чакаў уже Андрэя, пасля таго ён ужо прагаласаваў, да мне падышла старшыня гэтага камісіі, такая жанчынка, якая, як сама прызналася, уже гэта 4-тыя прэзідэнцкія менавіта выбары. Яна ўжо 20 гадоў у справе, у прынцыпе, у гэтай. Дасведчаная жанчынка, 19 гадоў мінімум. Можа, якая не прапускае з такіх часоў ніводныя ввогуле таксама і парламенцкія, і мясцовыя выбары. Яна вот шчыра прызналася, што ёй вельмі падабаецца Андрэй Дзмітрыеў. Я думаю, ёй вельмі падабаюцца выбары. Ну, выбары хіба што ў гэтай справе даўно і таксама падабаецца. Яна прызналася, што вельмі падабаецца, такі прыемны, такі інтэлігентны чалавек. Ось я казаў, і што на мінулых выбарах вы таксама былі,
прэзідэнцкі кандыдат тады ўжо сказала, што они такія дасведчаныя, і сказала, што вось калі Андрэй Дзмітрыеў ужо першы раз выдвигаўся, я таксама назірала. Я кажу, ну вы, па-перша, Андрэй Дзмітрыеў зараз першы раз выдвигаецца. Да, раней-то Тетяна Краткевич. Ну, я їй це розповів, вона така вибачилася і сказала, так, докладно, я забилася. Ну так, за 20 Дмитрий гадоў был можна начальником штаба. Давайте послухаем и поглядим, про что Михась размаўляў з Андреем Дмитриевым по дорозе назад. Там адбыўся такі, ну, змястоўны дыялог з гэтым кандыдатам у прэзідэнты. Так, всем прывітанне, гэта Еўрарадыё, для вас працуе Михась Ілін, вось побач са мной сядзіць Андрэй Дмитрыеў. Мы вось едем з вёскі Ваўковіча ці Ваўковіча? Так, Ваўковіча. Дзе галасаваў Андрэй Дмитрыеў, кандыдат у прэзідэнты. Мы спрабавалі адтуль рабіць стрым, але, на жаль, сувязь была вельмі дрэнная ўжо. Прыходзяць паведамленні, ну хіба вы самі пра гэта ведаеце, што сувязь у Менску і ў аколіцах і мабільная, і проста звычайная, вельмі дрэнны інтэрнэт. Мы сёння, дарэчы, таксама не здолелі з камандай, у нас павінна быць ранішняя такая планёрка, і ўвогуле мы не здолелі правесці, бо ну, інтэрнэта не хапала, каб размаўляць голасам праз дзякуй, так я думаю, з усім людзям. Вось, да. Так, ну і таму мы вырашылі, пакуль вяртаемся разам, ой, нас носит. Тэхніка носит, так. Пакуль вяртаемся з Андрэем у Мінск, вось пагутарыць, як все прайшло, якія ўвогуле чаканні ад сённяшняга дня, па-першае. Распавяду спачатку пра перформанс, калі можна. Андрэй прыехаў са сваім сынам на выбарчы участак на роварах. Адкуль такая ідэя ўзнікла? Падглядзелі недзе там у украінскіх калегаў? Не, чаму. А як звычайна людзі перасоўваюцца па вёсцы? Перасоўваюцца на роварах, і мы з сынам не выключэнне ў гэта. Таму просто я яго запытаў, ён там з раніцы гуляўся ў Майнкрафт. Вось, я яго запытаў, ці хоча ён паехаць са мной прагаласаваць, а ён раней мне яшчэ казаў, што ён бы хацеў, ён сказаў, што так. Вось, ну і мы вырашылі, што паедзем на роварах, бо ну гэта прасцей значна, навошта ехаць на машыне, калі тут 3 метры праехаць. Вось так, таму так. Калі не сакрэт, за каго галасавалі? Як ужо сказаў мой сын, што галасавалі за новага прэзідэнта. І я, канешне, наўмысна не кажу за каго, бо ўсю агітацыю я казаў за 3 кандыдатаў, за Ціханаўскую, за Дзмітрыева, за Чэрэшня. Я вось апрануў такі учора, дарэчы, гэта ў Акцябрьскім, у Гомельскай вобласці, мне гэта на руку павесіла жанчына. Вось, і я лічу, што так і галасуеце за новага прэзідэнта. А про якое прозвішча вы выбераце, гэта не так важна на сённяшні дзень. Важна, каб у нас была большасць. Якія чаканні ад сённяшняга дня? Увогуле, які пачатку з планаў, што будзеце сёння рабіць? Ну, зараз мы едзем у краму, дзе мы набудзем шмат піццёвай вады. І я просто буду ездзіць па ўчастках, казаць дзякуй назіральнікам, якіх сёння выгналі цалкам незаконна з участкаў для галасавання, і буду як бы развозіць гэтую ваду, дзякаваць, падтрымліваць, калі трэба выязджаць на нейкія, я бы так сказаў, рэчы, ну, якія патрабуюць прысутнасці, бо, напрыклад, учора аднаго з нашых назіральнікаў затрымалі проста на участку, сёння ўжо даведаюцца, што он на Крэсціна знаходзіцца, таксама выганяюць, у Гомелі маю давераную асобу, увогуле пазбавілі права назіраць, то бок гэта, ну, увогуле ніякі закон гэта не прадугледжвае. Таму мае галоўныя чаканні, што сёння новае пераможа старое. Я лічу, што вось гэта мая мара. І найперш гэта павінна пачацца з камісіяў электаральных. Я сёння заклікаў падчас галасавання, што камісію, што калі вы не можаце адказваць за кожную лічбу ў выніковым пратаколе, галасуйце супраць пратакола. Бо такой прыкметай пераменаў з'яўляюцца пратаколы, дзе ёсць другі тур. Бо менавіта так сёння павінны распадзяляцца галасы па нашым меркаванні. Вось уже прыходзіць паведамленне пра тое, што і фотаздымкі, і відэа о том, што горад фактычна адчэплены, з'яўляецца бронетэхніка, ну не бронетэхніка, нейкая ваенная тэхніка. Вось як да гэтага ставіцца? Думаеце, гэта знак чаго? Я думаю, што гэта знак страху Лукашенка, людзей, якія ягонага атачэння,
што людзі хочуць новага прэзідэнта, і калі яны пабачаць такі масавы падман, яны могуць проста выйсці на вуліцы, яны будуць пратэставаць. Але я лічу непрымальным выкарыстанне арміі ў палітычных мэтах, і я ўпэўнены, што новы прэзідэнт будзе павінен, калі армія будзе ўсё ж такі выкарыстана любым чынам, я лічу, што новы прэзідэнт будзе проста павінен пазбавіць тых, хто зараз задае гэтыя загады, усіх званняў. Магчыма, сёння будуць акцыі пратэсту, цалкам верагодна. Асабіста вы што будзеце рабіць вечарам? Ну, я найперш пайду, як кандыдат прэзідэнта, я маю права ісці на ўчастак для галасавання і бачыць, як ідзе галасаванне. Вось. А пасля будзем глядзець па выніках, як я ўжо сказаў, для мяне будзе прынцыповым такім момантам, паказчыкам, што сёння будзе адбывацца на ўчастках. Калі мы ўбачым, што сапраўды ёсць велізарныя змены, да, што шмат пратаколаў, дзе ёсць другі тур, будзем змагацца. Калі мы ўбачым, што зменаў гэтых няма, мы будзем таксама змагацца, але для мяне важна тут не падстаўляць людзей, каб не было нейкіх наўпроставых сутыкненняў. Але я лічу, што людзі маюць цалкам права на тое, каб выйсці і мірна выказаць сваю нязгоду. Добра, як знаю, быў Андрэй Дзмітраў. Сёння мы чакаем Андрэя ў эфіры Еўрарадыё. Так, у другой палове дня заеду. Заставайцеся з намі. Да пабачэння. Так, вяртаемся з аўтамабіля, дзе Андрэй Дзмітрыў едзе з нашым карэспандэнтам Міхасём Ільіным у Мінск, і пераносімся на вуліцу Чэхава у гімназію, дзе галасавала сёння Ганна Канапацкая. Гэта адбылося блізу 10:30 гадзін раніцы. Вось як гэта было. Заспелі Ганну на участку нашей корреспондентки Мария Войтович и Юлия Матузова. Анна Анатольевна вышла. Самое главное, чтобы Беларусь оставалась независимой, суверенной страной. И я уверена в том, что сегодняшняя кампания как раз-таки показывает, насколько легко белорусов можно вовлечь в несправедливую игру со стороны российских олигархических структур. Перед Беларусью стоит угроза потери независимости и суверенитета. Задача минимум – это, безусловно, сделать действующего президента более сговорчивым, выторговывая те или иные плюшки при подписании дорожных карт. Это видно невооруженным глазом. В чем вы видите свою борьбу, Анна Анатольевна, за страну? Я вижу в том, что сегодня власть не боится улицы, она к улице готова. Весь ее репрессивный административный аппарат настроен на то, чтобы подавлять протест. Самое главное, чего сегодня боится действующая власть, это экономических реформ. Потому что именно экономические реформы позволят взрастить настоящее гражданское общество, позволят взрастить самосознание, которым необходим будет и независимый суд, которым необходима будет свобода слова, свобода прессы, свобода вероисповеданий. И поэтому моя основная цель – это, безусловно, демократический европейский путь развития Беларуси. И, конечно, для всех нас единственной ценностью должна быть независимость и суверенитет. Как вы оцениваете ход избирательной кампании и как оцениваете свои силы? Вы знаете, что я всегда говорила о том, что я единственный оппозиционный проевропейский политик в действующей кампании, и я единственный, кто способен вывести действующего главу государства, действующего президента во второй тур. Я точно так же остаюсь при этом мнении, но вижу и моя команда, члены моей доверенной лица, и члены моей команды, и независимые наблюдатели говорят о том, что и власть своим поведением на улицах и задержанием мирных граждан показывает, что, к сожалению, нет равных условий при проведении агитационной кампании, при проведении избирательной кампании. Точно так же видно, что власть настроена на то, чтобы весь свой ужас всего своего репрессивного административного аппарата направить на подавление протестов. Я сама против того, чтобы революционно менялась ситуация в стране. Я за мирный, демократический, эволюционный путь изменения власти в стране. Но это не значит, что у власти есть право применять силу против мирных граждан. Ну, Ганна Канапацкая, як завжди, у червоній сукенці, аптымістычна, выпраменьвае просто... Ну так, я адзіная, хто здольная да, давесці
Давесці Александра Лукашенко до другого туру. Вось, як яна кажа. Што будзе далей? Мы паспрабуем далей ажывіць ўсё ж таки наш пакуль што мёртвы эфір. Бывае жывы эфір, бывае не вельмі жывы, такі патыкалі палкай, не жывы. Вось, далей у 14:00 плануецца, што прагаласуе Светлана Ціхановская, галоўная апанентка Александра Лукашэнкі. Трэба таксама дадаць, што на гэты момант вядома, што 8 сяброў штаба Ціхановскай затрыманыя, што частка з іх была затрыманая учора, некаторыя сёння раніцай, і таксама невядома, што вось якія прэтэнзіі ёсць да іх. Ну, а сама Святлана не начавала дома, на всякі выпадак, каб не патрапіць пад затрыманне. А ўвечары ўчора была затрымана яшчэ Марыя Калеснікава. Вельмі дзіўная гісторыя атрымалася з Марыі Калеснікавай, каардынатаркай штаба Светланы Ціхановскай. Яе затрымалі побач са штабам, пасадзілі ў мікрааўтобус срабрысты такі і звезлі, але пасля вярнулі. Прывезлі прям у рэстаран. У рэстаран, дзе да. яна мусіла І сказалі, што мы пераблыталі вас з іншым чалавекам, Марыя, прабачце. І вельмі Марыя сказала, што сілу ўжылі, але вельмі ветліва. Потым выбачаліся. Потым выбачаліся. Да, вось такія справы вакол штаба Ціхановскай, а о 15-й прагаласуе яшчэ адзін кандыдат у прэзідэнты Сергей Чэрачань. І там будуць працаваць журналісты Еўрарады. Спадзяюся, што ў нас усё пачыніцца, ці хаця б частка чаго-небудзь пачыніцца. Пакуль подписывайтесь, калі ласка, на наш канал на YouTube, подписывайтесь на наш канал у Телеграме, да якога мы ўсё ж таки маем доступ, які так просто не заблакуеш, дзякуй Телеграму. Вось, і дзе мы паведамляем самыя свежыя навіны пра гэтыя выбары. Ну, а калі вы ўсё ж таки маеце доступ да сайта Еўрарады, напрыклад, знаходзіцеся у Празе, Парыжы і Нью-Йорку, то мы вам, па-першае, зайздросцім, а па-другое, таму што мы-то не маем, да? Паша, сёння аднойчы ўдалося паглядзець, як выглядае наш сайт сёння, да, значыцца дзіўнае адчуванне, калі ты не маеш доступу да свайго сайта. Ну, але вось, Беларусь, выбары, ўсё такое здараецца. Чамусьці я ўпэўнены, што заўтра ўсё запрацуе. Ці паслязаўтра. Ну, я не ведаю, да? Вось, на днях ўсё запрацуе, як быццам бы нічога не было. Вось, а гэты кароткі выпуск мы завяршаем. Дзякуй, Міхась, што далучыўся да нас. Ласка, дзякую вам. Для вас працавалі Маша Калеснікава, Павел Свярдлоў. Пачуемся. Беражыце Спадзяюся, ўсё ж такі ў жывым эфіры.